Вітаю, сябры! Прапануем вашай увазе агляд па сітуацыі з правамі чалавека за кастрычнік месяц. Адной з асноўных падзеяў месяца, канешне, была справаздача Беларусі ў камітэце па правах чалавека ААН аб выкананні палажэння міжнароднага пакта грамадзянскіх і палітычных правах. Дэлегацыя афіцыйная ўрада Беларусі прадставіла справаздачу аб выкананні Беларусі палажэння пакта. Трэба сказаць, што гэта была першая справаздача Беларусі за апошнія 20 гадоў. Беларуская дэлегацыя з высокіх трыбунаў ААН заявіла аб тым, што яны не маюць намеры выконваць рашэнні камітэта па правах чалавека па індывідуальных зваротах грамадзянаў Беларусі, а таксама не выконваць працэдуры камітэта па правах чалавека ААН. І гэта, канешне, трэба сказаць, што з'яўляецца пэўным выклікам як для самога камітэта па правах чалавека, так і да беларускіх праворчых арганізацыяў. Паколькі сістэма ААН з'яўлялася адзінай міжнароднай сістэмай, якую мы маглі выкарыстоўваць у адстойванні правоў грамадзянаў Беларусі. На жаль, гэтая сістэма з'яўляецца неэфектыўнай у сувязі з тым, што дзяржава адмаўляецца ад супрацоўніцтва з камітэтам па правах чалавека і не выконвае рашэнні камітэта. Гледзячы на тое, што Канстытуцыя гарантуе нам права звяртацца ў міжнародныя арганізацыі ў выпадку парушэння правоў у нас у Беларусі. Мы расцэньваем гэта як парушэнне міжнародных абавязацельстваў Беларусі. Ёсць некаторыя добрыя навіны, з якімі я хацеў бы з вамі падзяліцца. Спадар Паліенка 24 числа быў вызвалены з месца пазбаўлення волі ў сувязі з заканчэннем тэрміну адбыцця пакарання. Я нагадаю, што спадар Паліенка быў прызнаны палітычным вязнем беларускай праабарончай супольнасцю, а таксама вязнем сумлення міжнароднай арганізацыі Amnesty International. За кратамі ў калоніі застаецца адзіны на сёння палітычна зняволены Міхаіл Жамчужны. На працягу месяца былі зафіксаваныя факты указанне ціску на нашых калегаў, на праваабаронцаў. Так, наша калега, сябра праваабарончага цэнтру «Вясна» Алена Маслюкова ў горадзе Светлагорску была прыцягнута да адміністратыўнай адказнасці за нібыта арганізацыю пікетаў і масавых мерапрыемстваў супраць працы цэлюлёзнага камбінату, а дакладней супраць тых шкодных выкідаў, якія гэты камбінат робіць в навакольнай асяроддзі горада. Тое, што адбываецца ў горадзе, вось гэта атручванне насельніцтва, гэта турбуе ўсіх, таму яны і прыйшлі падтрымаць. Таму што ведаюць, што гэта ўсё несправядліва, незаконна. У нашым гаспадарстве чалавека судзяць за праўду. Што людзі зделалі, што выйшлі на плошчаць? Ані вызываюць у суд. За што? За что судят людей? Я не понимаю. Что сказать? Что плохо, понимаете, что плохо? Это вон невозможное. Она в доме ощущается. Делайте с заводом, что хотите, но не трогайте людей, чтобы нам, у нас был воздух, чтобы мы хоть дышали. Натурально, что горожанам дуже не падабаецца такая сітуацыя, і яны наважыліся пратэставаць супраць гэтага. І як паказала практыка, недарэмна, таму што міністэрства аховы вымушана было прызнаць тое, што такія выкіды ёсць, яны маюць месца, і зараз яны збіраюцца праводзіць экспертызу гэтых выкідаў і нават будуць закупаць адмысловае абсталяванне для гэтага. Так што грамадзянская супольнасць горада, можна сказаць, атрымала сваю першую перамогу. У горадзе Берасці сітуацыя застаецца нязменнай. Я нагадаю, што там кожны тыдзень жыхары горада выходзяць на такую мірную абсалютна акцыю кармлення галубоў, такім чынам пратэстуючы супраць будаўніцтва акумулятарнага завода ў горадзе. Там таксама наш калега, праваабаронца мясцовы берасцейскі Раман Кісляк быў затрыманы супрацоўнікамі міліцыі за нібыта ўдзел у шэсці. І супраць яго была распачата адміністратыўная справа. І міжнародныя праваабаронцы таксама выказалі сваю занепакоенасць у сувязі з заказаннем ціску на нашых калегаў і на спадарыню Алену Маслюкову і на Рамана Кісляка і запатрабавалі ад уладу Беларусі неадкладна спыніць гэтую практыку пераследу праваабаронцаў за іх праваабарончую дзейнасць. Ну таксама на працягу месяца, на жаль, фіксаваліся выпадкі аказання ціску на незалежных журналістаў, якія ажыццяўляюць сваю працу без атрыманай акрэдытацыі, супрацоўнічаюць з замежнымі сродкамі масавай інфармацыі, таксама на незалежных блогераў. Таму ў цэлым, канешне, мы ацэньваем сітуацыю як стабільна кепскую і некіх сістэмных зменаў, на жаль, па паляпшэнню гэтай сітуацыі мы не назіраем. Да новых сустрэчаў. З вамі быў Валентын Стэфанавіч.